Божа, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Упадем на твар с покорой, слезы скрухи проливайма, каб суддя наш милосердный отхилил свой гнев и кару. Часто, Ойча наймилейший, мы Тебе грехами крыўдзім, Пане, змилуйся над нами, покажи свою ласкавость. О Стваритель наш и Збаўца, силы дай своему народу, оживи помкненні наши, каб жыццём Тебе хвалили. Захавай от зла и бедаў, помножай добро и ласку, каб Табе нам спадабацца ужо цяпер і назаўсёды. Богу Тройцы Найсвяцейшай будзе слава і падзяка за збаўлення плён і ласку, што спасланы ў час пакуты. Амен. Буду благословлять Цябе ў маім жыцці і ўзнясу рукі ў імя Тваё. Божа мой, Божа, Цябе шукаю, Цябе прагне душа моя. Маё цела па Табе тужыць, у зямлі пустыннай засохлай і бязводнай. Так у святыні я ўглядаюся ў Цябе, каб убачыць Тваю сілу і славу. Бо міласэрнасць Твая лепшая за жыццё. Вусны мае будуць хваліць Цябе. Так буду благословлять Цябе ў маім жыцці і ўзнясу рукі ў імя Тваё. Душа моя насычаецца нібы тлушчам і тукам, і вусны мае славяць Цябе радасным спевам. Калі ўзгадваю Цябе на маім ложы, разважаю пра Цябе ў начную варту, бо Ты стаў маёй дапамогай. У цені крылаў Тваіх узрадуюся, да Цябе імкнецца душа моя. Трымае мяне Твая правіца. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Буду благословлять Цябе ў маім жыцці і ўзнясу рукі ў імя Тваё. Спявайце гімн і узвялічвайце Бога навекі. Благословляйте Пана ўсе стварэнні ягоныя, хваліце і узвялічвайце Яго навекі. Нябёсы, благословляйте Пана, благословляйте Пана, анёлы ягоныя.
Благословляйте Пана все воды, что под небом. Нехай усялякая моц благословляє Пана. Благословляйте Пана солнца и месяц. Благословляйте Пана небесные зорки. Благословляйте Пана усе дожди и росы. Благословляйте Пана усе ветры. Благословляйте Пана огонь и спека. Благословляйте Пана холод и гарачення. Благословляйте Пана розсиди іней. Благословляйте Пана мороз и холод. Благословляйте Пана лед и снег. Благословляйте Пана дни и ночи. Благословляйте Пана світло и темра. Благословляйте Пана маланки и хмари. Нехай земля благословляє Пана. Нехай хвалить Його и узвеличиває навеки. Благословляйте Пана горы и узгорки. Благословляйте Пана усе рослины земли. Благословляйте Пана криницы. Благословляйте Пана море и реки. Благословляйте Пана киты и все, что плаває у водах. Благословляйте Пана усе небесные птушки. Благословляйте Пана усе звери и живёлы. Благословляйте Пана человечия сыны. Нехай Израиль благословляє Пана. Хвалить и узвеличиває Його навеки. Благословляйте Пана святари Ягония. Благословляйте Пана слуги Ягония. Благословляйте Пана духи и души справедливых. Благословляйте Пана святые и покорные сердцем. Благословляйте Пана Анания, Азария, Мисаэль. Хвалите и узвеличивайте Його навеки. Благословим Отца и Сына и Духа Святого. Будем хвалить и узвеличивать Його навеки. Благословленный Ты на скляпении неба, годный хвалы и узвеличаны навеки. Śpiewajcie hymn, uзвеличивайте Бога навеки. Пан любит свой народ и покорных коронує збавленнем. Śpiewajcie Panu новую песню, хвала Ему на сходе святых. Нехай радується Ізраїлю тим, хто Його створив. Сини Сіона нехай тешаться у своїм володари. Нехай прославляють ім'я Ягоне у танці. Нехай заіграють Йому на бубні і арфі. Бо Пан любить свой народ, покорных коронує збавленнем. Нехай ускликають святые у славе.
Niechaj radują na ложах swoich. Pochwala Bogu na ich устах, a dwubakowy miecz u ichnych rukach. Kab odpomścić jazycznikam i pokarać narody, kab związać łańcuchami ich korolów, a wielmożał ich schować u żelazne kajdany, kab zdійснить nad nimi zapisany присуд. Такая хвала для всіх ягоних святих. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як була спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амен. Pan lubić swój naród i pokornych koronuje zbawieniem. Dzień гэты święty dla Pana Boga naszego. Nie smutkujcie i nie płaczcie, bo święty гэты dzień dla Pana naszego. Nie smutkujcie, bo radość u Panu гэта moc wasza. Chryste, Synie Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synie Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty cierpiał za nasze złoczyństwy, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synu, i Duchu Świętemu. Chryste, Synie Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Nie chlebem одним żywie człowiek, ale każdym słowem, co wychodzi z ust Bożych. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo nawiedał i odkupił naród swój i uzniał moc zbawienia dla nas u domie Dawida, sługi swojego, jak obwieścił sprzed wieku ustami swoich świętych proroków, что zbawić nas od wrogów naszych i od ruchu всіх, kto nas nienawidzić, kab проявить милосердность дайцов naszych i nagadać про święty zapowiedz swój, присягу, якую дал Аврааму, Отцу нашему, дасть нам, каб выбавленные з рук ворогов, мы без страху служили Ему. В святости и справедливости перед Им во все дни наши. А Ty, дитятка, пророком Najwyższego будешь названа, bo pójdziesz przed obliczem Pana podrychtować szlachy Jemu, kab dać narodu Jagonemu poznać zbawienie, przez odpuszczenie Jego grzechów. Dziękujący serdecznej miłosierności naszego Boga, u jakoj nawiedał nas wschód z wyszyni, kab oświetlić tych, kto siedzieć u ciemry i u cieni śmierotnym, kab nakierować nogi nasze na szlach spokoju. Chwała Ojcu i Synu, i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, ciapier i zаўсёdy, i na wieki wieczne. Amen.
Не хлебом одним живе чалавек, але кожным словом, што выходзіць з вуснаў Божых. Благословляем нашага Адкупіцеля, які ласкава заслужыў для нас гэты час збаўлення, і з пакорай узносім да Яго нашыя просьбы. Пане, стварыў нас новы дух. Пане, стварыў нас новы дух. Хрысте, наше жыццё Ты пажадаў, каб праз хрост мы былі пахаваныя для граху і ўваскрэслі разам з Табой. Дапамажы нам сёння жыць новым жыццём. Пане, стварыў нас новы дух. Пане, Ты рабіў дабро ўсім. Учыні, каб мы клапаціліся пра агульнае дабро ўсіх людзей. Пане, стварыў нас новы дух. Пане, дапамажы нам у згодзе будаваць зямную супольнасць, а таксама шукаць нябеснага валадарства. Пане, стварыў нас новы дух. Лекар целаў і душ, аздараві раны нашага сэрца, каб Твая дапамога заўжды падтрымлівала нас у святасці. Пане, стварыў нас новы дух. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Усемагутны Боже, праз штогадовае перажыванне Вялікага посту дай нам глыбей разумець таямніцу Хрыста і годным жыццём імкнуцца да яе спаўнення праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Няхай Пан благаславіць нас, абароніць ад усялякага зла і давядзе да жыцця вечнага. Амен.